Прывітанне. Сёння ў блоге я раблю маску для рай. Ды не такую! Я паклеіла і цяпер буду рабіць пры дапамозе пап'е-маше яе. Вось якраз такі астаткі вушэй. Так, тут адразу бачна, якое крывое. Ну, не бачна, вось гэта крывое. Да. Мне здаецца прыгожае сачытанне каляроў. А вам? І так, вось я атадрала маё пап'е-маше ад гэтай маскі. Вось астаткі лёгкага пластыліну. Зараз я іх выкіну. Я тут малюю. Вось, і, значыцца, адно з вух крывое. Вось гэтае. Яго трэба паправіць. Адно вока больш за другое. Гэтае вока трэба пашырыць. Ну і, у прынцыпе, зрабіць болей роўна. Ну і тут усё згладзіць, таму што, я ж не садыстка райну даваць вось такую маску. Справы пакуль нейкія такія. Вось, то ёсць, я ўжо замалявала. Тут такія стрэлкі. Тут праблема ў чым? У няроўнай тэкстуры. Гэта мне ўбраць наждачкай не получылася. Вось, а што тут за дыры такія, вы потым зразумееце, пакуль вось. Я з сябе гэта прабачаю, гэтую няроўнасць, таму што я ўпершыню ў жыцці раблю нешта з пап'е-маше і тым болей маску. Вось. Калі глядзець вось так, то амаль сімпатычна. Я начапіла вісюльку. Яна выглядае наогул не так, як я ўяўляла. Гэта я капелька па маёй задумцы, не капелька па форме. Я не ведаю, што гэта. Я рабіла ўсё правільна, пляла як магла, а яно крывое. Бантик, бантик мне амаль падабаецца. Значыцца, вось я зрабіла. Крапіцца яно будзе на гэтыя ленты, якія будуць завязвацца вакол галавы. Тут такая вісюлька-прыгажулька. Вось, тэкстура няроўная, гэта я ведаю. Я гэта чароўна бачу. Я амаль і не ведаю, як мне гэта ацэньваць. Ацаніце вы ў каментарах. Всё. Да мяне прыйшла, а зараз я іх буду паказваць. Закрой глаза. Ты закрыла глаза? Да, закрыла. Можно отвернуться. Ага. Еще не открывай. Хорошо. Примерка. Я наю і не по памеру. А потым Райан показала персонажа з мангі, у якога маска падобна на маю. Гэта выпадковасць. Вы разумееце падобнасць? Да сустрэчы, дзякуй за прагляд.